Шановні глядачі, філіал Першамайський дом культури і я, Миколай Соколовський, вітаємо вас на сторонці відеочасописа «Скриниць Прадвечных». Тема сьогоднішньої розмови – білоруські великодні традиції. Для людей сталого узросту тема не новая, але ми сподіваємося, що підростаюче покоління, діти і молодь почують нечто нове. Напередодні великого свята Великдень треба сказати про традиції, які прийшли до нас від наших предків. Увесь тиждень перед святом був особливим – четверг. Його називали чистим. Прибирали у домі, прибирали двор, приводили у порядок хатню господарку, а так само рихтовали святочне одіння. Субота перед святом називалася Великая ці Червоная. Пекли пироги, фарбовали яйки. Так само рихтовалися до святочных набоженства. Многие не спали усю ночь и шли у церкву ці у костел. Люди несли с собой освячать скоромные великодные стравы. Мясо, сало, сыр, пироги, соль и так само, конечно, великодные яйки. У перший святочный день не палили у печи, стол застилали пригожим святочным обрусом. На стол ставили стравы – яйки, соль, пироги, мясо, вяндлину. Разгаўляліся пасхальным яйкам. Яго дзялілі на кавалкі на ўсю сям'ю. Святкавалі, частаваліся святочнымі стравамі, спявалі песні. Хрышчоным дзецям хросныя бацькі дарылі валачобныя гасцінцы. Характэрнай адметнасцю беларускага фальклору з'яўляюцца валачобныя песні. Прапаную іх паслухаць. Чырвонае кока ўжо недалёка, каліна маліна ягодіца. Цыбульку лупіці, яечкі хварбіці, каліна маліна ягодіца. Яечкі хварбіці, хлопчыкам дзяліці, каліна маліна ягодіца. Вельмі старажытныя карані мае звычай абыходзіць двары на Вялікдзень. Лічылі, што абыход двароў валачобнікамі, хлопчыкамі і дзяўчынкамі прыносіць гаспадарам шчасце і дабрабыт. Падыходзячы пад вакно, валачобнікі спявалі песні, у якіх услаўлялі гаспадара і гаспадыню, іх сыноў і дачок. Гаспадары, да якіх прыходзілі валачобнікі, шчодра адорвалі іх рознымі прысмакамі. На Вялікдзень асаблівым чынам назіралі за сонцам. Лічылася, што ў ім можна ўбачыць уваскрослага Хрыста. А таксама людзі казалі, што сонца ў гэты дзень скача ад радасці. І, канешне, на Вялікдзень гулялі. Гэта была самая вясёлая пара для дзяцей. Качалі яйкі, біліся яйкамі. Гэта гульня называлася «У біткі». І перамагаў той, у каго яйко застанецца цэлым. Яно называлася «Мацак». Паважаныя гледачы, спадзяюся, што сёння вы даведаліся шмат цікавага. Памятайце, шануйце традыцыі нашых дзядоў і прадзедаў. Я віншую вас з надыходзячым святам Вялікдзень, жадаю вам усяго найлепшага. Да сустрэчы!